Колькасць анкалагічных захворванняў у краіне расце з года ў год. І Брэсцкая вобласць не з'яўляецца выключэннем. Рост онказахворванняў у рэгіёне складае 3% ў год. Большасць пухлін выяўляецца ў пажылым узросце. Анкалагічныя хваробы, па даных Сусветнай арганізацыі аховы здароўя, займаюць другое месца ў структуры прычын смяротнасці. С целью снижения смертности населения Брестской области и увеличения желаемой продолжительности жизни в области реализуется региональный комплекс мероприятий по выполнению государственной программы здоровья народа и демографическая безопасность. Надо отметить, что ранняя диагностика злокачественных новообразований путем улучшения материально-технической базы учреждений здравоохранения в области, проведения мероприятий первичной профилактики рака, в том числе и скрининг мероприятий, а также активная работа с населением по формированию здорового образа жизни должны обеспечивать снижение смертности от данного заболевания. Но, к сожалению, за последние 5 лет мы имеем рост смертности от этого вида заболеваний на 8%, и что, наверное, самое неутешительное, это на 13% рост смертности в трудоспособном возрасте. На сёння ў Брэсцкай вобласці на ўліку знаходзяцца 43 тысячы пацыентаў з анкалагічнымі захворваннямі. Колькасць выяўленых выпадкаў за апошнія 5 гадоў вырасла на 14%. Пры гэтым у рэгіёне самы нізкі ўзровень захворваемасці ў рэспубліцы. Але работы па паляпшэнні якасці медыцынскіх паслуг у гэтым накірунку у спецыялістаў яшчэ шмат. Асаблівая ўвага кадраваму забеспячэнню і развіццю матэрыяльна-тэхнічнай базы. За последние годы проведен ряд мероприятий по укреплению материально-технической базы онкологических диспансеров и улучшению лечебно-диагностических возможностей. В августе 2020 года в Брестском онкодиспансере введен в эксплуатацию радионуклеидная лаборатория. Открытие лаборатории позволит расширить возможности в диагностике злокачественных новообразований, а также кардиологической, урологической, гинекологической, эндокринологической и других патологий. Для проведения скрининга рака шейки матки в Брестский областной онкологический диспансер в 2018 году приобрел комплекс оборудования для автоматизации метода жидкостной цитологии. В 2019 году приобретен фибробронхоскоп, что позволит проводить дообследование и диагностику заболевания бронхов. Скринінг і выязныя прафілактычныя агляды спецыялісты называюць найбольш дзейснымі ў прафілактыцы і папярэджанні анкалагічных захворванняў. 4 гады ў краіне рэалізуецца праграма «Прадухіліць захворванне, выберы жыццё». Падчас яе дыягностыку в обласці прайшлі амаль 9 тысяч чалавек, выяўлена 80 хворых на анкалогію. Яшчэ адным накірункам дзейнасці бачыцца пераабсталяванне стацыянараў анкалагічных дыспансераў, а таксама набыццё новых тамографаў і апаратаў ультрагукавой дыягностыкі, якія павінны быць ва ўсіх раёнах вобласці. Юрий Печур, Александр Севицкий, телерадиокомпания «Брест».